Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што вы сустракаеце гэтую раніцу разам з намі. І я прапаную пачаць яе з вельмі смешнага практыкавання. Кася, ты не паспела зрабіць зарадку? О, да ўсё я паспела, не хвалюйся, Лесік. А чаму сённяшні дзень трэба пачынаць менавіта так? Растлумачу пазней. Давай, Кася, показывай свое практикование. Усё вельмі проста. Некалькі разоў робім рэзкія кароткія ўдыхі і выдыхі носам. Паспрабуем. Сябры, доучайтеся. Цудоўна атрымліваецца. А вы ўжо здагадаліся, хто з жывёл выдае падобныя гукі? У меня есть вариант, але я не упэўнена. Добра, тады яшчэ одно вясёлае практыкаванне. Робім удых, а потым на выдыху вымаўляем гук. Давайте разом. 3-4. Ну, цяпер вы здагадаліся, чые гэта гукі? А гэтая жывёла яшчэ час ад часу кажа фр. І яе складана пагладзіць, бо ў яе на спінцы калючкі? Правильно, мы зараз саплі як вожыкі. Ой, якая цудоўная вялікая сямейка вожыкаў у нас атрымалася. Давай яшчэ пабудзем калючыкамі, Кася. Калі ласка, робім удых, а на выдыху вымаўляем. Цяпер у нас атрымаліся задаволеныя вожыкі. Усе малайцы. Кася, а чаму менавіта сёння трэба было пачынаць раніцу з гукаў вожыкаў? Бо сёння адзначаецца смешнае свята – дзень вожыкавага сапення. Пагадзіцеся, мы яго весела адзначылі. А яшчэ і карысна. Карысна? Так, мы зрабілі дыхальную гімнастыку. Лесік, ты сур'ёзна? Абсолютно. Такія практыкаванні, якія ты сёння нам показала, Кася, развіваюць насавое дыханне і мышцы, якія дапамагаюць нам размаўляць. Так што ты малайчына, Кася. Паказала ўсім цудоўныя практыкаванні. Сапраўды, я малайчына. Давайте будем сапці, як вожыкі кожны дзень. На мове вожыкаў гэта значыць дамовіліся. Так, карысную справу зрабілі, можна адпачыць. Лесік! Усё зразумеў. Уключаю ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, ці чулі вы калі-небудзь пра пярнатага вадалаза? Я не. Лесік, ты яго выдумаў. А вось і не. Хочаш сказаць, недзе ёсць вадалаз, які опускаецца пад ваду ў скафандры з пёрамі? Гэта выглядала вельмі смешна. Дзяўчынкі, пярнатым вадалазам называюць птушку. Сур'ёзна? Ніколі не чула пра такую. Яе навуковая назва – аляпка, ці вадзяны верабей. Чым далей, тым цікавей. Не думала, што бываюць вадзяныя вераб'і. Сапраўды, знаёмыя нам вераб'і купаюцца ў пяску, а не ў вадзе. Лесік, хочаш сказаць, аляпку можна сустрэць у нас у Беларусі? Уявіце сабе. Тады пазнаём нас з гэтай цікавай птушкай бліжэй. Знаёмцеся, аляпка. Ой, якая маленечкая птушачка. Звонку сапраўды нагадвае звычайнага вераб'я. Правильно, Кася, бо пярнатыя з аднаго атрада вераб'іных. Але аляпка мае дзіўныя здольнасці. Яна ўмее плаваць і ныраць. Ого! Тады зразумела, чаму другая назва птушкі – вадзяны верабей. Але ты пытаўся ў нас, ці ведаем мы пра пярнатага вадалаза. Хочаш сказаць, аляпка ўмее ныраць? Не толькі. Яна нават перасоўваецца па дне на мелкаводдзі. Ну і дзівосы! Гэтая птушка зусім не падобна да іншых вадаплаўных. Аляпка сапраўды унікальная. З атрада вераб'іных такімі ўменнямі больш ніхто пахваліцца не можа. Лесік, а навошта вадзяному вераб'ю ныраць і прагульвацца па дне? Усё проста, Кася. Пад вадой аляпкі здабываюць ежу. А як жа птушыныя пёркі? Яны не намакаюць? Усё продумано, Кася. Пярнаты вадалаз
мае шчыльнае, густое апярэнне, змазанае спецыяльным тлушчам. Здорово! О, але птушка выглядае вельмі лёгкай. Як у яе атрымліваецца ныраць? Сапраўды, вода увесь час выштурхвае маленькага нырца на паверхню. Таму ён выпроствае крылы так, каб плынь прыціскала яго да дна. А калі складае крылы? Вода тут жа выштурхвае яго на паверхню, і ён узлятае. Але пад вадой вадалаз паспявае паласавацца лічынкамі і іншай доннай жыўнасцю. А на беразе птушкам зусім няма чаго есці? Не перажывай, Кася. Галяпкі ахвотна кормяцца і на беразе, на камянях і сярод водарасцей. А, значыць, птушак трэба шукаць каля вады, так? Менавіта. Для жыцця вадзяным вераб'ям патрэбны горныя альбо падобныя да іх рэкі. Тыя, што не замярзаюць узімку, з хуткай плынню, каменьчыкамі і празрыстай вадой. Ты сказаў рэкі, якія не замярзаюць? Хочаш сказаць, птушкі не адлятаюць на зіму? Наадварот, Кася, яны прылятаюць да нас, калі замярзаюць іх звыклыя месцы пасялення і селяцца каля прыдатных для іх вадаёмаў. А, бррр! Ну і загартованыя птушкі. Сапраўды, а ляпкам холад не перашкода. Лесік, я б хацела ўбачыць гэтых дзіўных птушак на свае вочы. Цікава, яны скрытныя? Звычайна іх суродзічы не вельмі палахлівыя. Вось і ляпкі таксама спакойна ставяцца да людзей. Калі нешта іх напалохае, яны проста пераляцяць у іншае месца. Значыць, засталося дачакацца зімы і адправіцца назіраць за ляпкамі. Дзякуй за цікавае і вельмі незвычайнае знаёмства, Лесік. Ой, які ж дзівосны і разнастайны птушыны свет нашай краіны. Лесік, а пра ляпак няма мульціка? Магчыма, ёсць, але я падрыхтаваў іншы. Добра, паказвай той, што падрыхтаваў. Але пра ляпак пашукай. Добра, мультфільм, сябры. Сябры, як здорава, што хутка канікулы. Ой, шчыра кажучы, я крыху стамілася займацца матэматыкай ды пісьмом. А хочаш даведацца, Кася, якія незвычайныя прадметы вывучаюць школьнікі ў розных краінах? У школах? О, незвычайныя прадметы? Не можа быць. Лесік, не выдумляй. Лесік не гаворыць, калі не ведае, Кася. Давай паслухаем. Ну, давай. Толькі падрыхтуйцеся здзіўляцца. Спачатку прапаную вам пабываць у Германіі. Там у некаторых школах праводзяць урокі шчасця. Ой, урокі шчасця. І што на іх вывучаюць? Настаўнік разам з дзецьмі разбіраецца, як ім быць спакойнымі, вясёлымі і жыць з сабой у ладзе. Цікава, а кантрольныя на уроках шчасця бываюць? Не, проста ў канцы навучальнага года кожны вучань павінен падрыхтаваць свой праект шчасця. Напрыклад, зняць на відэа свой самы шчаслівы дзень. Здорава, я б хацела пабываць на такіх уроках. А я б, дзяўчынкі, разам з вамі з задавальненнем наведваў бы урокі сёрфінгу. Яны ёсць у праграме школьнікаў у Аўстраліі. Ого, як цудоўна! Мы б лавілі хвалі, як сапраўдныя спартсмены. У англійскіх школах ёсць прадмет выжывання ў лесе. У Арменіі ў школах вывучаюць народныя танцы. У Калмыкіі дзеткі ходзяць на урокі шахмат і самба, а ў Башкірыі займаюцца ў школе пчалярствам. Сябры, а які цікавы прадмет вы б хацелі вывучаць у школах? Я прапанавала вывучэнне мультфільмаў. О, па гэтым прадмеце мы б дакладна былі выдатнікамі. Гэта ты на мульцік намякаеш? Ну так, ніхто ж не супраць. Ніхто. Тады давайце глядзець. А зараз надышоў час развітвацца. Сябры, жадаем усім цікавага. Паспяховага. І абавязкова вясёлага дня. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не проспи!